Гэта рацыя, чарговыя каментары, чарговая інфармацыя гучаць. Ну і таксама вітаем чарговых гасцей. Сёння з намі асоба, якая не здаецца. Беларуская валанцёрка Алена Жаркевіч. Яна пастаянна бывае ва ўкраіне, падтрымлівае украінскія ўзброеныя сілы. Ну і будзем сёння размаўляць пра Беларусь, між іншым, і пра Украіну. Добры дзень. Добрый. З Беларусі хацеў бы я пачаць. Александр Лукашенко паляцеў у Казань, там сабраўся парламент, а весцілі кажуць пра тое, што выбары ў Беларусі адбудуцца 26 студзеня, а гэта ж ажно за 3 месяца адносна спадзяванай вось гэтай даты, калі мы думалі, што гэтыя выбары адбудуцца. Ваш погляд найперш на гэту навіну і, можа, нейкі сцэнар, вось што чакаецца ў гэтым студзені ў Беларусі, калі будуць прэзідэнцкія выбары? Я спадзяюся, нічога не чакаецца, спадзяюся, выбары адбудуцца, Лукашэнку абяруць, абяруць, ён сябе абярэ іх звычайна, і ўсё. Спадзяюся, будзе так, але не. Але мне падаецца, што Пуцін будзе давіць. Пуцін не чакаў, што так хутка Лукашенка прызначыць выбары гэтыя, і не ведае зараз, што рабіць. І будзе рыхтавацца дзеля таго, каб паставіць свайго чалавека. Ваш такі своеасаблівы прагноз менавіта, што нічога цікавага не адбудзецца, так? А да чаго тут Пуцін у Беларусі, бо, думаеце, тут нейкая ігра ёсць? Александр Григорьевич паказаў добра Пуціну, што ён не зусім ад яго залежыць. Ён пачаў ужо гуляць, мы ўсе бачым, што ён не ўступіў у вайну гэту. Ён робіць усё дзеля таго, каб Беларусь не ўдзельнічала, і таму, вось яно. Збівае дроны расійскія. Збівае расійскія дроны, так. Беларусы адсюль дапамагаюць Лукашенко, а там дапамагае Украіне. 15-й год. Вось Беларусь чакае 15-й год. Калі ўсё будзе добра, і калі Расія не ўсуне свайго носа ў Беларусь, то ўсё так і будзе. І Еўропа прызнае Лукашенку, і будуць размаўляць з Лукашенком, ўсё будзе так, як. Ведаеце, я тут задаўся такім пытаннем сёння літаральна, думаў, вот да ліпеня гэтыя выбары маглі бы адбыцца, так, это практычна яшчэ 5 месяцаў, а адбудуцца ў студзені, і Лукашенко мог бы яшчэ сабе спакойна сядзець гэтых 5 месяцаў. Я так думаю, што гэта з яго нагоды, гэта не з нагоды Расіі, гэта з нагоды Лукашэнкі дзеля таго, каб сапсаваць планы Пуціна. Гэта мой асабісты погляд, і я спадзяюся, што яно так і будзе. Што ён прызначыць гэтыя выбары, ўсё, ён будзе быццам бы легітымны, і быццам бы ён такі маладзец. Удакладніце, калі ласка, што гэта за планы Пуціна? Яшчэ раз давайце прагаворым. Планы Пуціна паставіць свайго чалавека і прыбраць Лукашэнку. І Лукашенко гэта добра разумее. Ён добра разумее, што Пуціну ён зараз ужо становіцца незручнай. Але як незручна? Яны ж там плывуць у адной лодачцы, і, здаецца, ім вельмі добра. Яны плылі ў адной лодцы тады, калі Лукашенко дазваляў пуляць ракеты в Украіну, і калі з тэрыторыі Беларусі шлі войскі. Зараз гэтага не адбываецца. Зараз мы ўсе бачым, што Лукашенко робіць усё дзеля таго, каб Беларусь не ўступіла ў гэтую вайну. Мне так падаецца, што Пуцін ўсё ж такі спадзяваўся на тое, што беларусы падтрымаюць Лукашенко, Лукашенко падтрымае Пуціну, абдымуцца, і старэйшы брат будзе кіраваць малодшым. А тут гэта не вельмі зручны малодшы брат. Вельмі важную вы рэч зараз гаворыце пра беларусу, мы да яе яшчэ абавязкова вернемся. Проста я хацеў бы, каб мы паглядзелі на апазіцыйныя беларускія колы, якія гавораць пра тое, што вось наша задача зараз у 2025 годзе ўзяць і змабілізаваць беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі і, магчыма, будуць галасаваць на гэтых выбарах. Вось як гэта Святлана Ціханаўская можа змабілізаваць беларусаў? Вы ж ведаеце і разумееце, што Святлана Ціханаўская нічога не можа не змабілізаваць беларусаў ні там, ні тут, і падтрымкі яны не атрымаюць. На мой погляд, першы чалавек, які будзе заклікаць беларусаў выйсці на плошчу у Беларусі, менавіта ў 25-м годзе, то гэта здраднік беларускага народа. І гэта ўсе павінны разумець, што беларусы, звычайна, канешне, нам усім хочацца, каб нешта змянілася, каб беларусы пайшлі, каб яны зрабілі, але зараз гэта немагчыма. Гэта было магчыма ў 20-м годзе, гэта было магчыма ў 22-м годзе. А сёння выйдуць беларусы, іх пасадзяць. Святлана Георгіевна ўжо добра зрабіла, калі заклікала беларусаў паставіць 2 крыжыкі. Вось, калі я сядзела ў Кіеве, хтосьці эвакуваў людзей, хтосьці бараніў Украіну, украінцы змагаліся, я зараз буду пра беларусаў. Беларусы змагаліся з боку Украіны, памагалі, як мага вырашыць пытанне, каб і беларускія войскі не пайшлі в Украіну, і дапамагалі украінцам, якія апынуліся ў цяжкім становішчы ў Беларусі. А Святлана Георгіевна што казала?
давайте будем ставить 2 крыжыкі, так? І гэтыя 2 крыжыкі колькі людзей пасадзілі ў турмы? Мне так падаецца, чалавек 700 на той момант села. І ну што зараз? Зараз выйдуць беларусы, паставяць, можа, 3 крыжыкі, можа, 5 крыжыкаў, не ведаюць, і яшчэ там нешта намалююць на бюлетнях на гэтых, потым дашлюць сюды, Лебедзькі, ці яшчэ каму-небудзь дашлюць, потым пасадзяць людзей, ну і ўсё. Потым зноў выедзе яшчэ там 100 000 беларусаў ці 200 000 беларусаў, пакінем краіну дзеля каго? Для расейцаў. І няхай маскалі прыязджаюць і жывуць на нашых месцах. Таму мне так падаецца, што беларусы там, у Беларусі, яны вырашаць без нас, што ім рабіць. А акрамя гэтага, яны, можа, дагрукаюцца да нас і скажуць нам, з чым мы можам адсюль быць карысныя ім. Але мы самі тут вырашылі такія, што мы ведаем, як ім там лепей рабіць. То не, таму што беларусы ў 2020 годзе, як і зараз, шмат беларусаў не разумее. Лукашенко так, гэта, ну, наша праблема. Но гэта не самая вялізная праблема беларусаў, на жаль. У беларусаў, акрамя Лукашэнкі, ёсць маскалі, якія ўжо доўгі час на нас давяць. І беларусы гэтага не разумеюць, на жаль. І ў 2020 годзе беларусам ніхто не казаў, што давайте не тое, што там супраць Лукашэнкі галасаваць, давайте галасаваць за тое, каб Беларусь была незалежная. Гэтага не было, на жаль. Таму, ну, вось, я не буду казаць, як Зенон Станіславович, што ўсе там маскалі, то не, напэўна, не, ну не так, канечне, спадзяюся, але можа, тыя, хто не вызначыў ворага сапраўднага Беларусі, яны самі дагэтуль не разумеюць. Нават у 22 годзе, калі ў краіне пачалася вайна, не ўсе нашы апазіцыйныя лідары, так званыя, вызначылі Пуціна ворагам Беларусі. І па сённяшні дзень не ўсе аб гэтым кажуць. Ну, я бачу, што гісторыя беларусаў тут не зацікаўлены ніхто. Я бачу, што людзі зацікаўлены зняць Лукашэнку, сесть на яго месца любымі путямі. Нікому там шлях праз Пуціна, то няхай гэта будзе шлях праз Пуціна. У Масквы прасіць дапамогі, будзем у Масквы прасіць дапамогі, но гэта па сённяшні дзень гэта застаецца так. Ніхто не думае пра звычайных беларусаў, якія знаходзяцца ў Беларусі. Рацыя. Пытанне лідара. Франак Вячорова казаў пра то, што Ціхановская такі ўжо гатовы прэзідэнт, а я так разумею, што вы па-іншаму адносіцеся да гэтага пытання. Лідар беларускага народа — гэта беларускі народ сам па сабе. Ім сёння не патрэбны людзі, якія сядзяць за кардонам і кажуць аб тым, што яны нацыянальныя лідары. Не. У нас у беларусаў, магчыма, ёсць маральны аўтарытэт. Ну вось, на мой погляд, гэтым чалавекам можа быць Зенон Станіславович Пазняк. Гэта сёння адзіны чалавек, хто не заклікае забіваць ябацяк, хто кажа, што мы адзін народ і трэба з гэтым нешта рабіць. Больш людзей я не бачу, хто сапраўды кажа аб тым, што там беларусы ў Беларусі, яны беларусы. І не трэба іх ненавідзець. І не трэба казаць, што сёння яны там бездзействуюць ці яшчэ што-небудзь. Не, яны там, да, яны ізаляваныя, але яны сёння ратуюць краіну. І таму нацыянальны лідер, ну, звычайна, дзе з'явіцца? У Беларусі. Тут, ну, ўсё, трэба разумець, якія мы нацыянальныя лідары. Кожны з нас праз 5-10 год, калі мы туды не вернемся, атрымае грамадзянства другой краіны. І гэта трэба разумець. І вось мы такія нацыянальныя лідары. Здрасце. Светлана Георгіевна, нацыянальная лідарка, канешне. Толькі хто абіраў нацыянальную лідарку? Выбары 2020 года? Ну, звычайна, мы можам казаць, што там 9 мільёнаў беларусаў прагаласавала тады за Светлану Георгіевну. Но тады не стаяла пытанне нацыянальнага лідара, і тады не стаяла пытанне прэзідэнткі. Тады стаяла пытанне, чалавек выйграў выбары, назначыў іншае, і ўсё. І на гэтым все скончваецца. Няма лідара, якога мы дэлегавалі усе разам у Еўропу і сказалі, вось цяпер там вішчайце, Светлана Георгіевна. Ведаю такую вашу таямніцу, што ў вас ёсць шляхі камунікацыі з беларусамі ўнутры, так? Усміхаецеся вы, значыць, не падстаўляю вас, так? Якія вось там настроі? Ужо трошачку мы прашчупалі ў нашай размове вось гэтыя беларускія настроі, але ці нейкім чынам можна іх так агульна ахарактарызаваць, хаця агульна, напэўна, не вельмі добрае прыемнае слова. Ну, тут настрой... Тое, аб чым я размаўляю з беларусамі, то гэта больш, канешне, аб вайне. Так? І я ведаю, што сёння беларусы не хочуць ваяваць. Прычым, не мае розніцы гэта. Беларусы, якія за Лукашэнку ці не за Лукашэнку, палітычныя погляды беларусаў сёння не ўплываюць ніяк на тое, каго яны падтрымліваюць. Яны звычайна все падтрымліваюць Украіну. Яны не могуць аб этом сказаць, але яны сёння, яны нават калі сядзяць у чат-рулетках, яны там баяцца наткнуцца на украінцаў, таму што бляха мы беларусы,
І вось яны добра разумеюць і сваю адказнасць за тое, што адбылося, але зрабіць нічога не могуць. А ўсё, што палітычнае, вы разумееце, што беларусам сёння там не цікава тое, што я не магу легалізавацца. Беларусам сёння там не цікава тое, што беларусы чакаюць нейкага пашпарту, які іх ніяк не датычыцца. І чым больш мы робім дзеянняў, якія не датычацца беларусаў, тым больш не цікава, што здесь адбываецца. У Беларусі, між іншым, было меркаванне, пра якое вы гаворыце. У пачатку нашай размовы, так, я звяртаў на гэту ўвагу, тое, што беларусы не падтрымліваюць Расію сёння. Ну, беларусы аб гэтым кажуць, а дзе аб гэтым кажа Светлана Георгіевна? Ну, я не чула проста, бачыце. Я чую гісторыі пашпартоў, я чую гісторыі таго, што яны быццам бы падтрымліваюць ваяроў, што яны могуць мабілізаваць, што яны могуць. Да халеры беларусаў паслухала сёння Светлану Георгіевну, ці не я. Нагадайце мне, дзе Светлана Георгіевна прапанавала беларусам паехаць в Украіну і дапамагаць украінцам. Нешта я не памятаю такой гісторыі. Я не памятаю ніводнай гісторыі, дзе Светлана Георгіевна сказала, ці асабіста сама сваім прыкладам разам. Это зараз атрымліваецца, што я засіраю пазіцыю. Не, я не хочу гэтага рабіць. Але я не памятаю, дзе яны запрасілі беларусаў дапамагаць украінцам, да, там, якія... Ну, не трэба ехаць туды ваяваць. Ну, былі такія заявы. Былі такія заявы з самага Я вам пачатку. распавяду, дзе яны былі з самага пачатку. 24 лютага я прачнулася ў Кіеве пад абстрэламі са сваім дзіцём, і яшчэ ў мяне дома было багата беларусаў. І мы не ведалі, куды уцікаць, мы не ведалі, што рабіць. І ў нас быў сазвон з офісам Ціханаўскай. І ведаеце, яны, канешне, падказалі, куды ехаць. Што яны сказалі? Выбірацца, напэўна. Ну, нешта рабіце, мы не ведаем, што вам рабіць. Вы сядзіце ў Кіеве, там, ну, вода, вам, наверное, трэба выехаць. Трэба з'язджаць. Тут уцікаем, зноў уцікаем. І ніякай дапамогі не было. Ніякай каардынацыі не было, ні на каналах. Кожны за сябе. Я таксама помню гэтую раніцу, я працаваў, калі званіў людзям у Кіеў, мне казалі, што нават не можам размаўляць, бо мы зараз стаім у корку, недзе выязджаем у бок заходняй Украіны, паколькі, ну, пачалася вайна, і так, гэта пачалася вайна, гэта страшна. А самая цікавая гісторыя, ведаеце, якая? Калі 28 студзеня 2022 года беларусы Кіева, ну, гэта я буду сказаць за суполку, у якой была я, прапанавалі офісу Ціханаўскай заклікаць беларусаў на сваіх соцсетках, дзе паўсюль выязджаць з Украіны. Гэта было. Мы прасілі, мы казалі, будзе вайна, таму трэба зрабіць так, каб усе з'язджалі, каб беларусы, якія прыехалі дачакацца візы, не чакалі гэтай візы, каб беларусы, якія проста прыехалі транзітам, да, такіх было шмат, яны атрымалі візы і проста жылі ва ўкраіне, таму што было, ну, таму што в Украіне нам было добра, да? Ніхто не заклікаў гэтых людзей не чакаць. Але зараз вось ужо 3 гады нічога не змянілася пасля гэтага? А што змянялася? Ну, я не бачу нічога. Вы не бачыце? Я памятаю, тады нам было сказано, што гэтага не трэба рабіць, якая вайна. Весь цывілізованы свет кажа аб тым, што трэба выязджаць, а беларусы адзіная нацыя, дзе нікому ніхто не кажа. Нават Путін сваіх людзей павывозіў. А беларусам ні Лукашенко, ні апазіцыя ніхто не сказалі: беларусікі бедныя, цікайце адтуль, таму што будзе вайна. Усім было плеваць. І тое, што адбываецца зараз, яна такая ж гісторыя. Я не бачу змен ніякіх. Я бачу толькі гаварыльню. Я бачу, калі нашы дэмсілы і не толькі дэмсілы прыязджаюць в Украіну, робяць фотаздымкі з падаляком. Вось гэта любімая гісторыя. Прыехалі, сфотаграфаваліся з падаляком і паехалі. Усё, галачка зроблена. А паразмаўляць з беларусамі ніхто гэтага не робіць. Там быццам бы нас і няма тых беларусаў. Рацыя. Ведаеце, мы ўжо да Украіны падабраліся так абсалютна. Вы рэгулярна камунікуеце таксама, ну, з украінскімі вайскоўцамі. Якая там увогуле абстаноўка? Як вы можаце яе характарызаваць? Цяжкі настрой ва ўсіх. Усе разумеюць, што цяжка, усе разумеюць, што трэба грошы, зброя і людзі. Вось, ну, які настрой можа быць? Ніякі. Ну, типа, ну, мы трымаемся як можам. Украінскія вайсковыя трымаюцца як можуць. Беларусы таксама. Вось, ну, які настрой можа быць на вайне? Не, ну, бывае, ходзім у бары, песні спяваем, конечно, але вайна. У загаловак пойдзе гэта фраза: ходзім у бар, песні спяваем, ходзім у бары, тут на табе вайна. Ведаеце, таксама я помню, у пачатку вайны напісаў да украінскай журналісткі сваёй знакомай, якая мне адказала вельмі хутка: вы здраднікі, вы там агрэсары, бай-бай.
Ну, потом мы паговорылі, разабраліся, што я зусім ніякі не здраднік. І вось такія дыскусіі былі ва ўкраіне, ці яны зараз ёсць. Беларусы здраднікі, якія, скажам так, сваімі целамі не закрылі танкі, якія ішлі праз беларускую тэрыторыю. Да сёння ва ўкраіне? Я ніводнага разу не чула беларусы-здраднікі у свой бок. Ніводнага разу. Я езджу праз кордон вельмі часта, больш пастаць усіх беларусаў. Тое, што першы час было такое, што з Беларусі прыляцелі ракеты, але вы другія беларусы, да? Но зараз няма гэтага. Яны забыліся. Я магу сказаць аб тым, што яны ўжо нават кажуць, што Лукашенко такі нармалёвы мужик, это Лукашенко, яго Путін заставіў, ён бы сам не зрабіў. Ужо нават ёсць такія размовы. Гэта не сярод Ну, гэта дзіўна. Ён нібыта дыктатар, тут бац, ён прапусціў праз беларускую тэрыторыю расійскія танкі, між іншым, і ракеты летяць, а тут бац, ужо нормально, оказывается, мужик Лукашенко ва ўкраіне. Но ён не то, што нармальны мужик. Глядзіце, у іх вайна. Можа быць такі У іх мужик. все дрэнна. Ёсць такія, хто так кажа, звычайна ёсць. Але глядзіце, у іх вайна, побач ёсць Беларусь, у якой ўсё ціха. І яны, звычайна, там, канешне, ўсім хочацца спакойствия, нікому не хочацца гэтай вайны. Людзі стаміліся, а там вайны няма, і Лукашенко для іх бывае такі вось, быццам бы добры чалавек. Ну, не добры чалавек, но такіх людзей, можа, там, я просто, можа, месяца 4 назад такога сустрэла ў метро ў Киеве. Ось, і гэта было, можа, такіх 5 чалавек за весь час я сустрэла в Украіне. Але я 100% ведаю, што большая частка беларусаў, украінцаў, якія раней любілі Лукашенку, і яны казалі, што ён же ж там бацька, там все дзела, то ўсё, яны зараз змянілі. Яны кажуць, што ўжо, большая частка украінцаў сапраўды разумее, хто такі Лукашенко, і яны шкадуюць беларусаў, і яны кажуць, трэба пакласці 2 дыктатараў. Пуціна і Лукаша убраць, і ўсё будзе тады добра. І вы, беларусы, тады дажывеце. Яны добра разумеюць, што беларусы не здраднікі, што здраднік Лукашенко, які сёння здзекваецца над сваім народам. Вось гэта украінцы добра разумеюць, і менавіта з гэтым яны і сустракаюць усіх беларусаў, што так, мы ведаем, што у вас адбываецца, вы бедныя беларусікі, якія не могуць нічога зрабіць гэтымі фюрэрамі. На мой погляд, шчыра, да? Глядзіце, вось ёсць Лукашенко гэты, ёсць беларускі народ. Што Лукашенко зрабіў дрэннага, до 22-го года, будзем казаць, да? Для Украіны. Или для палякаў. А што добрага зрабіў? Нічога добрага, і дрэннага таксама. То бок Лукашенко здзекваецца над сваім народам, таму ім усё роўна было. А беларускі народ, ён вось так вось жыве з гэтым Лукашэнкам. Ён здзекваецца, хтосьці маўчыць, кагосьці запугалі, да, і зрабіць мы з гэтым нічога не можам. І няма ў нас сёння тых лідараў, і няма ў нас сёння тых сіл, якія маглі б нешта з гэтым зрабіць. Разумееце? І я не кажу, што сёння хтосьці павінен прыйсці Лукашэнку забіць. Не, але ведаеце што? Калі трэба рыхтавацца да выбараў? У першыя дні. Вось выбары адбыліся, і трэба ўжо рыхтавацца да наступных. Я нашай апазіцыі, нават шмат каму яны ведаюць, казала, чаму мы не рыхтуемся да выбараў. Што беларусы казалі? 4 гады беларусы казалі, выбараў Беларусі больш не будзе. Всё, мы зараз усё памяняем. Як можна быць такімі ўпэўненымі і не мець магчымасці, хаця б другі варыянт разгледзець. А што будзе, калі яны будуць? А што мы будзем рабіць? І трэба было рыхтавацца ў 2020 годзе. А зараз мы такі, 26 студзеня у нас выбары, давайте нешта вырашым. Давайте вызовем беларусаў на плошчу. На плошчу ніхто не будзе з вас зараз беларусаў, некія іншыя стратэгіі. Алена, мы вось нават усміхаліся з вами некаторы пэўны час, так, а потым здоўку зайшлі з таго, што лідара не баў. Вось вы верыце ў нейкія такія малаверагодныя падзеі, якія могуць адбыцца і прынесці нам вось гэты палітычны пазітыў у 2025 годзе, можа, 2026 годзе? Можа, к 30 году я ўпэўнена, што беларусы нешта вырашаць самі, што беларусы зразумеюць, што трэба падтрымліваць адзін аднаго. Не толькі тут, што беларусы тут зразумеюць, што большая частка адваліцца. Мы ж разумеем, што хутка ўсё гэта скончыцца. Што беларусы тут зразумеюць, што без тых, хто там, мы нічога не вырашым. І трэба рабіць так, каб яны разумелі, дзеля чаго ім вяртаць нас дадому. Яны там сёння жывуць сваім асабістым жыццём. Ім ўсё роўна там, што я раблю тут у Польшчы, так? Навошта ім, каб я вярталася? Сядзіце, Жаркевіч, там і сядзіце. Яна сядзіце у сябе
больш гэтых яны шчаслівыя, давольныя гэтыя беларусы. Мы павінны ім данесці інфармацыю, што мы ім патрэбныя і што мы хочам дадому не дзеля таго, каб заняць чысці месцы ці яшчэ што-нибудь. Нам вельмі хочацца жыць дома. Нам вельмі не хочацца, каб сёння Беларусь была здраднікамі. Мы сёння, я кажу заўсёды украінцам, калі мы прыязджаем, і я заўсёды ім кажу, што я сёння тут, таму што я ўпэўнена ў тым, што беларусы там, а я маю з імі вельмі багата магчымасці размаўляць, яны сёння не могуць прыехаць вам дапамагаць. Мая прысутнасць тут кажа аб тым, што беларусы, вось мы, беларусы за межы сёння, выкарыстоўваем ролю, такі праваднічок в Украіну, што мы такія дапамагаем, што мы такія разам, што я сёння не магу данаціць у Беларусь, нават нашым палітзняволеным, таму што іх пасадзяць там. А яны сёння не могуць данаціць украінскай арміі. Але я сёння магу данаціць украінскай арміі, а яны няхай пакідаюць грошы там. І вось беларусы, якія сёння знаходзяцца у Беларусі, у іх самая вялізная роль. Яны падтрымліваюць палітзняволеных, яны падтрымліваюць адзін аднаго, яны захоўваюць сёння Беларусь, яны там сёння пераходзяць на беларускую мову. Больш, чым тут, за картонам. Беларусы, у іх паявіўся беларускі тик-ток, беларускі ютуб, і ўсё гэта там робіцца. Песні спяваюцца на беларускам. Ну так, і наша задача такая своеасаблівая, між іншым, аб'яднацца. І іногда пра гэта кажа наша госця, беларуская валанцёрка Алена Гаркевіч.